У эфіры выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён» і яе вядучая Ольга Шмаргун. Вітаю вас! Выборы ў палату прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь завяршыліся. Зараз скрыні з бюлетэнямі ўскрытыя, участковыя камісіі падлічваюць галасы. У Віцебскай вобласці парламенцкія выборы адбыліся ва ўсіх 14 выбарчых акругах. На дэпутацкі мандат прэтэндавалі 64 кандыдаты. Усю нядзелю 11 верасня нашы карэспандэнты сачылі за ходам галасавання. Зараз самы час падвесці вынікі дня і ўзгадаць найбольш запамінальныя падзеі мінулага тыдня. Роўна ў 20 гадзін вечара ўсе ўчасткі для галасавання зачынілі дзверы. Зараз выбарчыя камісіі вядуць падлік галасоў. Як гэта адбываецца, убачыў Віктор Праліч. Апошні выбаршчык на віцебскім участку для галасавання нумар 60 віцебскай кастрычніцкай акругі нумар 20 апусціў бюлетэнь у скрыню за некалькі хвілін да заканчэння галасавання. Роўна ў 20 гадзін дзверы зачынілі ўсе ўчасткі. Пасля закрыцця ўчастку пачалася адна з важнейшых працэдур выбарчай кампаніі – падлік галасоў. На 20-м участку мелі магчымасць вызначыцца з выбарам больш за 2000 жыхароў Віцебска. Былі ўскрытыя скрыні з бюлетэнямі датэрміновага галасавання. Активность наблюдалась в течение дня. Люди шли нескончаемым потоком. Наши люди все больше начинают осознавать социальную ответственность за право выбора. За падлікам галасоў сочаць назіральнікі як нацыянальныя, так и международные. Все время были наблюдатели, никаких абсолютно замечаний не было. Ну и приятно было, что у нас были представители и со стороны наблюдателей международной организации, тоже работали с нами, все сняли, познакомились с этими документами. Остались довольны, никаких вопросов не было к нам и к комиссии. Першыя вынікі галасавання падвядуць бліжэй да раніцы. Папярэднія лічбы акруговай камісіі, дарэчы, іх у рэгіёне 14, перададуць у абласную выбарчую камісію. Згодна з заканадаўствам, канчатковыя вынікі падвядзе цэнтр выбаркам не пазней за 17 верасня. Віктор Праліч і Сергей Котаў. Навіны Віцебск. За ходам выбарчай кампаніі ў Віцебскай вобласці назіраюць 4821 нацыянальны назіральнік. З іх 4717 знаходзяцца на ўчастках для галасавання. Каля 40 доўгатэрміновых міжнародных назіральнікаў ад місіі БДИПЧ АБСЕ, якія прадстаўляюць больш за 20 краін свету, зараз працуюць па ўсёй вобласці. Каля 30 назіральнікаў ад місіі СНД і парламенцкага сходу Беларусі і Расіі таксама сачылі за ходам галасавання. Мы обращаем внимание на то, чтобы не было нарушений правил законодательства при голосовании. То есть, чтобы не мешали работать комиссиям. Ну и смотрим явку, как работают комиссии, требуют ли документы, когда приходят избиратели. Ну и доброжелательность, конечно. Выборы проходят спокойно, организованно, комиссия работает четко. Никаких проблем с нарушениями пока не обнаружено. Сур'ёзных заўваг, якія паўплывалі б на вынікі выбараў, назіральнікі за гэты час не выказвалі. У Віцебскай вобласці ў спісы выбаршчыкаў унесены больш за 874 тысячы чалавек. Выбраць неабходна 14 дэпутатаў. На месца ў парламенце прэтэндавалі 64 кандыдаты. Сярод іх прадстаўнікі партый і беспартыйныя, прадпрымальнікі і работнікі прамысловых прадпрыемстваў, дзеючыя парламентарыі і спецыялісты сацыяльнай сферы. Яшчэ да пачатку галасавання нашы здымачныя групы назіралі за апошнімі прыгатаваннямі участковых камісій і сустракалі першых выбаршчыкаў. Як пачыналася галасаванне ў рэпартажы Юліі Устінавай. Прадстаўнікі выбарчых камісій, іх старшыні і назіральнікі занялі свае рабочыя месцы на ўчастках загадзя. За гадзіну да пачатку галасавання старшыні участковых камісій праверылі і апячаталі ўсе скрыні ў прысутнасці камісій і прадстаўнікоў місіі БДИПЧ АБСЕ. Участкі для галасавання адкрылі дзверы для выбаршчыкаў роўна ў 8 гадзін раніцы. Перадвыбарная агітацыя завершана. Для выбаршчыкаў ёсць уся неабходная інфармацыя пра кандыдатаў і выбарчае заканадаўства. Тут жа побач знаходзяцца кабінкі для тайнага галасавання і паўпразрыстыя скрыні для бюлетэняў. За ходам выбараў сочаць міжнародныя назіральнікі. Моніторинг за ходам выбарчай кампаніі вядуць нацыянальныя назіральнікі. Гэта прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў і парты, а таксама назіральнікі СНД і АБСЕ.
OSCE was invited by the government of Belarus to conduct. Миссия представлена долгосрочными наблюдателями в количестве около 30 человек, которые работают уже в Беларуси с августа. И в пятницу прибыла делегация в составе около 200 человек краткосрочных наблюдателей, которые будут проводить наблюдение за ходом голосования. И после подведения окончательных итогов, обсуждений, ОБСЕ также предоставит окончательный отчет о проведении выборов в Беларуси. Tuesday back to their homes. Раніца не самы папулярны ў гарадскіх жыхароў час для галасавання. Пік актыўнасці гарадскіх выбаршчыкаў звычайна прыпадае на другую палову дня. Раніцай галасуюць, як правіла, пенсіянеры. На гэтым выбарчым участку якраз большасць людзей сталага ўзросту. Активность с их стороны всегда высокая. И о чем свидетельствует досрочное голосование? Досрочное голосование у нас проголосовало 679 человек, это 37%. Но в связи с тем, что большое количество пенсионеров и пожилого возраста тоже имеется много заявок для голосования на дому. Ужо ў першыя хвіліны на ўчастку з'явіліся выбаршчыкі. Яны падзяліліся, якім жадаюць бачыць свайго кандыдата ў дэпутаты і новы парламент. Во-первых, он должен быть человечным. Во-вторых, принципиальным. Ну, а в-третьих, я не знаю, наверное, желать всем нам лучшей жизни. Проголосовала за молодую особу в надежде на то, что молодость смелее, активнее будет решать и наши проблемы, не забудет про стариков. Галасаванне павінна быць камфортным для інвалідаў па зроку, распрацаваны спецыяльныя трафарэты, надрукаваныя шрыфтам Брайля, а выбаршчыкі з дрэнным зрокам могуць скарыстацца павелічальнымі лупамі, каб не памыліцца ў выбары. Галасаванне на выбарах дэпутатаў – гэта дзяржаўная падзея і адказны момант для кожнай дэмакратычнай краіны. Парламент – это представитель народной власти. Таким образом, во всех государствах, где существуют парламенты, мы наблюдаем баланс интересов законодательной власти, власти народных избранников, и исполнительной власти, элиты государства. Это первое. Ну а второе, конечно, это законотворчество. Усяго ў рэгіёне створана 819 участкаў для галасавання, але некаторыя з іх працуюць толькі непасрэдна ў дзень выбараў. Адзін закрыты участак створаны ў вайсковай часці, астатнія 41 у санаторыях, прафілакторыях, дамах адпачынку, бальніцах і іншых арганізацыях аховы здароўя. Пациенты Витебской областной больницы голосуют активно. Чтобы то, что принималось, все было работоспособнее. То есть не так вот на словах и адаптируется, а все должно вот от жизни как бы идти, все в реалию. Вот таким вижу кандидата. Выборы – это традиционное свято для тех, кто придет на выборчие участки, организованы концертные программы, выставы, выездные гандали и кірмашы. Юлія Устинова, Дмитрий Котов, Новины, Витебск. Сярод тых, хто першым аддаў свой голас, і старшыня Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта Мікалай Шарснёў. Кіраўнік вобласці з самага ранку прыйшоў на выбарчы участак, які размешчаны ў Доме культуры Віцебскай акадэміі ветэрынарнай медыцыны. Перш чым атрымаць бюлетэнь і апусціць яго ў скрыню для галасавання, Мікалай Шарснёў пагаварыў з членамі камісіі і азнаёміўся з тым, як падрыхтаваны участак да выбараў. Пасля галасавання адказаў на пытанні журналістаў. Падчас размовы ён яшчэ раз засяродзіў увагу на важнасці правядзення парламенцкіх выбараў. Пры гэтым заўважыў, што іх вынікі будуць напрамую звязаны з тым, як мы будзем жыць у далейшым. Кіраўнік вобласці таксама даў ацэнку дзеючаму саставу палаты прадстаўнікоў і выказаў свае спадзяванні наконт новага складу. Мне приятно было работать с нашей командой витебских, вернее, депутатов от Витебской области. Это были профессионалы, это реально. Они болели за дело. Они постоянно ставили какие-то вопросы. И все это, по большому счету, нацелено было, кроме основной работы, что они работали в парламенте, творили законы, на то, чтобы улучшить жизнь того или другого региона. Вот очень бы хотелось, чтобы новый состав был не хуже, а еще лучше. Ведь преемственность, традиции – это очень важно. И если придет новый состав, а я не сомневаюсь в его профессионализме, потому что каждый житель Витебской области, наверное, определяет для себя того депутата, который имеет опыт работы, который имеет действительно большие знания, который умеет слышать людей. Вот для меня это очень важно.
Мікалай Шаснёў павіншаваў новаспечанага выбаршчыка Андрэя Степаненку. Хлопец упершыню ў сваім жыцці галасуе. Ён таксама адзін з першых прыйшоў на выбарчы участак, каб зрабіць свой свядомы выбар. У спісы для галасавання ўнесена больш за 874 тысячы жыхароў Віцебскай вобласці. Упершыню галасавалі без малога 8 тысяч выбаршчыкаў. Было очень волнительно. Как бы торжественный очень момент для меня. Я считаю, что кандидат должен быть в первую очередь умным человеком, должен быть лидером, он должен уметь вести переговоры с населением. Каждый должен сделать свой выбор. Для меня немаловажно, чтобы кандидат активно контактировал с гражданами, был честным по отношению к гражданам, которые выбирают его. Святочную атмосферу на выборах стваралі творчыя калектывы. Побач з выбарчымі участкамі працавалі кірмашы і міні-кафе. Святочная і добразычлівая атмасфера панавала на выбарчых участках. Жыхары маладога густанаселенага мікрараёна Білева ў Віцебску галасавалі ў сярэдняй школе нумар 46. Тут размясціліся 4 выбарчыя участкі. На некаторых з іх пабывала наш корэспандэнт Інна Кірыенкава. Мікрараён Білева адзін з буйнейшых у Віцебску. Большасць пражываючых тут маладыя сем'і. Толькі на участку нумар 69 у спіс для галасавання ўнесены 2670 выбаршчыкаў. Галасаванне пачалося з першых хвілін работы выбарчых участкаў. У Аллы Масюковай гэта ўжо не першая выбарчая кампанія. Сваіх выбаршчыкаў яна добра ведае. Галоўнае, лічыць, забяспечыць для іх спрыяльныя і камфортныя ўмовы для галасавання, з тым, каб ніякіх пытанняў не ўзнікала. Микрорайон у нас молодой, очень много молодых семей. Хочется отметить их активность. Молодые люди, достаточно грамотные, с достаточно серьезной гражданской позицией. Они приходят, голосуют. Не ўзнікала пытанняў і ў саміх выбаршчыкаў. Па ўсім было відаць, што са сваім выбарам яны вызначыліся загадзя. Карыстацца нагляднай інфармацыяй, размешчанай на стэндах, не было патрэбы. Людзі мэтанакіравана ішлі на ўчастак, каб прагаласаваць. Са сваім выбарам яны звязвалі надзеі на лепшае будучае краіны, свайго мікрараёна, паляпшэнне дабрабыту сваіх сем'яў. Хотим, чтобы нашим деткам было лучше жить, чтобы нас, пенсионеров, не забывали. Хотелось бы, чтобы побольше зелени посадили, побольше детских площадок, спортивных площадок построили. Ну, магазинов у нас хватает в шаговой доступности. И больницу. Надо больницу и школу еще. Порядок, детские учреждения, садики, школы, чтобы ребенок ходил в школу, чтобы мы жили спокойно, да, в чистоте, чтобы транспорт хорошо ходил. На участках для галасавання панавала спакойная і добразычлівая атмасфера. Гэта адзначалі і назіральнікі, якія уважліва сачылі за ходам галасавання. Атмосфера очень спокойная. Очень спокойная, люди идут, и я думаю, с удовольствием. Очень много прошло молодежи, поэтому я считаю, что выборы проходят удачно. Бюллетени выдаются строго после предъявления паспорта. Мною, как наблюдателем, никаких нарушений не выявлено. Все в рамках действующего законодательства. Усё для зручнасці выбаршчыкаў. Для тых, хто не мог прыйсці на участак, арганізавалі галасаванне на дому. Ужо зранку члены выбарчай камісіі накіраваліся па адрасах. На данный момент у нас сейчас 31 человек записали списки на голосование на дому. Вот выезжаем, предоставим возможность людям проголосовать. В течение дня они дополняются, то есть люди звонят, записываем, выезжаем. То есть до 20:00 люди голосуют как положено. Кто не может прийти, ко всем приезжаем домой. А хто сам прыйшоў на участак для галасавання, мог затрымацца надоўга. Тут жа ладзіўся святочны гандаль, дзе можна было набыць пачастункі. На школьным двары арганізавалі кірмаш вырабаў дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва і сельскагаспадарчай прадукцыі. Да дня выбараў падрыхтавалі святочную праграму, удзельнікамі якой маглі стаць усе жадаючыя. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны Віцебск. Актыўна ішло галасаванне на выбарчых участках 32 і 33, якія размясціліся ў абласной філармоніі. Тут таксама пабывала наша здымачная група. Найбольш актыўнае галасаванне на гэтых участках пачалося пасля 10 гадзін раніцы. Гэта і зразумела. Нядзеля, выхадны дзень. Святочнаму настрою ў дзень выбараў спрыяюць добрае сонечнае надвор'е, разгарнуўшыеся гандлёвыя рады, вітрыны далікатэсаў у буфетах, дэгустацыі, скідкі і разнастайныя канцэртныя праграмы з удзелам мастацкіх калектываў в обласці.
Традыцыйна ў дзень выбараў гандлёвыя прадпрыемствы шырока прадстаўляюць у буфетах самую смачную прадукцыю уласнага прыгатавання, каб парадаваць і здзівіць выбаршчыкаў. Ацаніла гатоўнасць аб'ектаў начальнік управлення гандлю Ірына Лявковіч. Аб'ехаў з самага ранку выбарчыя участкі. На крупных участках дополнительно реализуются непродовольственные товары. Создано максимальное удобство для населения, и сегодня вся продукция реализуется со скидками, организованы дегустации. На продукцию собственного производства, продукцию общественного питания снижены наценки. Шмат прыемных сюрпрызаў падрыхтавалі да выбараў работнікі буфета на участках номер 32 и 33. На собственную продукцию у нас скидки 30%, на сгущенное молоко 50% и на остальную продукцию 20% скидки. Святочны настрой на кожным участку стваралі музычныя калектывы. У першай гадзіне дня абласная філармонія запрасіла выбаршчыкаў не толькі 32 і 33 участкаў, якія тут размясціліся, але і ўсіх гараджан на вялікую канцэртную праграму. Везде проходят концерты. Люди с удовольствием посещают эти мероприятия. Где-то детские коллективы, папы, мамы, бабушки собираются. Где-то профессионально выступают коллективы. Вот сейчас мы находимся в областной нашей филармонии, где будут выступать профессиональные коллективы. И тоже избиратели, они специально ждали вот этого времени, начала концертной программы. Люди голосовали за светлое будущее своего региона, своей краины. Давая свой голос за избирателя, за кандидата, за которого я его отдал, я уповаю в первую очередь на то, что он будет представлять интересы именно нашего, именно моего округа, именно того участка, с которого он, собственно, избирается. Я думаю, что наша страна будет процветать, чего я ей и желаю. Я люблю свою страну. Я проголосовала за молодого парня. Я надеюсь, что молодежь будет продвигать всю нашу страну в лучшую сторону. На гэтым жа выбарчым участку свой грамадзянскі доўг выканала і я, аддаў свой голас за кандыдата, якому давяраю. Светлана Макаева, Дмітрий Котаў, навіны Віцебск. Кожны выбаршчык, хто прыйшоў на участак для галасавання, каб скарыстацца сваім канстытуцыйным правам і аддаць голас за аднаго з кандыдатаў, меў сваё меркаванне наконт таго, якімі якасцямі павінен валодаць будучы парламентарый. У многім думкі грамадзян супадаюць. Дэпутат павінен быць праўдзівым, ведаць праблемы сваіх выбаршчыкаў, рабіць тое, што паабяцаў. У яго павінна быць бездакорная рэпутацыя, элементарная палітычная грамотнасць. Ну и для меня очень важно, чтобы каждый кандидат обладал такими качествами, как порядочность, доброта, честность, и чтобы он, конечно же, представлял интересы тех избирателей, которые отдавали за него и отдают сегодня свои голоса. Кандидат должен быть, безусловно, честным, отзывчивым человеком, примерным семьянином. Я считаю, что кандидат должен быть в первую очередь патриотом. Человек, который любит свою родину, он будет делать все ради того, чтобы она процветала. Профессиональное направление, оно для меня также важно. Чтобы порядок был, чтобы ответственный был, людей не подводил, чтобы мы жили спокойно, в чистоте. А яшчэ рэспандэнты ў адзін голас сказалі, што дэпутат павінен абавязкова даваць справаздачу аб сваёй дзейнасці перад выбаршчыкамі. І яму не трэба імкнуцца вырашыць усе праблемы зараз. Лепш выбраць некалькі пунктаў, але дамагчыся па іх рэальных вынікаў. Большасць участкаў для галасавання ў паўночнай вобласці ў сельскай мясцовасці. Аб тым, як праходзілі выбары ў глыбінцы, у матэрыяле Сергея Місурагіна. Так гістарычна склалася, што самымі адказнымі актыўнымі выбаршчыкамі на тэрыторыі вобласці з'яўляюцца жыхары глыбінкі. Ужо апоўдні ў паўночным рэгіёне выбары адбыліся ў 8 з 14 акругаў. У лідарах паяўцы сельскія населеныя пункты. Погода сегодня благоприятствует, люди гуляют и приходят на участок с семьями, с малыми детьми, с друзьями. 8-й участак гарадоцкай выбарчай акругі сфарміраваны ўпершыню, размешчаны ў самім гарадку ў раёне новабудоўлю. Выбаршчыкі маладыя сем'і. Яны ахвотна прымалі ўдзел у выбарах, а апусціўшы бюлетэні ў скрыні, яшчэ доўга не пакідалі ўчастак. Разам з дзецьмі дэгуставалі прысмакі ў буфеце і выбіралі сувеніры.
Гарадоцкі раён адзін з самых вялікіх па плошчы ў Беларусі. Тут шмат невялікіх аддаленых вёсак, і ў кожнай пабывалі работнікі участковых камісій. Дома сёння галасавала і старэйшына вёскі Баталі Тамара Соболева. Раньше были мы моложе, нас возили у Пальминку, а теперь дома голосуем. Спасибо, билетни привезут домой, проголосуем и спокой. Тамара Ильинична, вот вам ручка, вот вам бюллетень. Вы должны пройти в любую комнату, чтобы остаться одной и отдать свой голос. Да свайго выбору сталае пакаленне падыходзіць узважна і адказна. Я прочитала все биографии. Один из них мне больше понравился тем, что он человек села. Это значит, он шел от села и выше, к руководству шел. Значит, все знает, как что делать и как быть. Пасля галасавання медыцынскі экспрэс-агляд. Пажылыя выбаршчыкі маюць патрэбу ў асаблівай увазе. За ходам галасавання, у тым ліку і на даму, сачылі назіральнікі. Сергей Мисурагин, Ольга Маслоўская, Александр Петровецкі. Навіны, Гарадоцкі раён. Газ на гэтым тыдні прыйшоў у аграгарадок Барздоўка Аршанскага раёна. Ён стаў 109-м малым населеным пунктам вобласці, дзе з'явілася блакітнае паліва. Каля 10 гадоў таму ў рэгіёне завяршылася газифікацыя раённых цэнтраў. Зараз газавікі пракладваюць сеткі ў вёскі. Утульна і камфортна людзі павінны жыць усюды. Віктор Праліч пабываў на ўрачыстай цырымоніі. Аршанскі раён лічыцца адным з самых газифікаваных рэгіёнаў Прыдзвіння. Блакітным палівам тут карыстаюцца жыхары 12 аграгарадкоў з 15. Сёння гэты спіс папоўніла Барздоўка. Наша задача как раз в агрогородок Барздоўку вложить сегодня и финансы, и душу для того, чтобы сделать этот край тем, которым он должен быть, и тем, которым он был когда-то. Это въездные ворота с Могилевской области в Витебскую область, с городского направления. Значит, естественно, должен быть порядок на полях, порядок в населенных пунктах. Значит, естественно, должна быть молодежь здесь. Должно быть производство. А как без этого? Так вот, газ и положит начало развитию этого региона. Газ жыхары Барздоўкі чакалі даўно, а гэтай вясной Віцебск аблгаз пачаў работы гаспадарчым спосабам. Працягласць газапровода склала 13 кіламетраў. Ад заключэння дамоўленасці на праектаванне аб'екта да яго рэалізацыі прайшло менш за 4 месяцы, а самі будаўнічыя работы былі выкананы ўсяго за 30 дзён. Так быстро удалось это сделать только потому, что, во-первых, мы этот объект строили хозспособом, то есть собственными силами, с привлечением всех наших филиалов. И за счет этого удалось нам сэкономить порядка 4 миллиардов еще не деноминированных рублей. Жыхары Барздоўкі і суседніх вёсак ужо стварылі кааператыў, каб падвезці газ да сваіх домоў. Такой выгодзе цивилизации рады усе. Самое основное в деревне – это тепло. Это намного облегчит жить, особенно пенсионерам, которые уже старенькие, которые печки не могут сами топить, которые дрова не могут заготавливать. Это большое, очень большое подспорье. Как молодая семья, нам хочется, естественно, чтобы больше времени уделять своему ребенку, а не носить дрова. Утульней і цяплей стане ў барздоўскім дзіцячым садку і школе, пакуль яны ацяпляюцца кацельняй, якая працуе на мясцовых відах паліва. Акрамя таго, газифікацыя пашырыць перспектывы сельскагаспадарчага прадпрыемства. Газ даст нам много. Во-первых, это даст то, что мы можем привлекать сюда уже людей. Мы дальше строим жилье, 3 домика возводим. Дальше в планах у нас это строительство сушильного комплекса, потому что хозяйство большое, получаем хороший вал зерна, урожайность больше 50 центнеров с гектара, поэтому идем на увеличение зерновой группы, поэтому он необходим нам. Также все-таки комфорт людям, пускай хоть на чуточку легче станет жить на селе. Апошні раённы цэнтр паўночнага рэгіёну Беларусі быў газифікаваны ў 2007 годзе. З той пары ідзе работа па газифікацыі малых сельскіх населеных пунктаў. У асноўным акцэнт робіцца на аграгарадках. У перспектыве падача прыроднага газу ў населеныя пункты Лепельскага і Чашніцкага раёну в обласці. Віктор Праліч, Александр Петровецкі, навіны Аршанскі раён. У
Езярышчы гарадоцкага района газ ёсць. І вось зараз тут на мяжы з Расіяй адкрылася аўтазаправачная станцыя. Першы аб'ект шматфункцыянальнага комплексу прыдарожнага сервісу «Беларуснафта» Віцебскаблнафтапрадукт. Такі неабходны для жыхароў і вандроўнікаў комплекс стане штуршком развіцця памежнага аграгарадка. На ажыўленай трасе Санкт-Петербург-Адэса з'явіўся сучасны аб'ект прыдарожнага сервісу, пабудаваны за кароткі тэрмін з выкарыстаннем новых тэхналогій, якія раней не прымяняліся пры будаўніцтве АЗС на тэрыторыі вобласці. И тепловой насос, и электробатареи. Значит, здесь нету тепла стандартного, здесь минимум электричества расходуется, минимум топлива на все эти вопросы. Поэтому я думаю, что и заказчику будет приятно долгосрочно эксплуатировать этот объект. И, в общем-то, любой и не специалист, человек разберется в том, что этот объект очень технологичный, энергосберегающий, и, в общем-то, я думаю, что он прослужит не одно десятилетие. На ўрачыстым адкрыцці старшыня Віцебскага аблвыканкама Миколай Шарснеў адзначыў, што пасёлак з уводам гэтага аб'екта знаходзіцца на парозе новага развіцця. Езярыще нужно создавать новые предприятия. Только через новые предприятия мы привлечем сюда людей. Ведь людям нужна работа. Будет работа, есть возможность обеспечить свою семью. Взаимосвязь прямая. Поэтому вот этот объект, он прежде всего первая ласточка для того, чтобы люди почувствовали, что Езярище – это не заброшенный край. Надо сказать огромное спасибо Витебскому облнефтепродукту в лице Капшуля Александра Григорьевича. За 6,5 месяцев построен объект. Очень быстро. Молодцы. Вот если мы, власть и исполнители, будем так и дальше работать, то, конечно, у нас будет прежде всего уважение к власти народа. И то, что нужно власти, это единение власти и народа. В этом, собственно, наша и сила. Всех с праздником. Это сегодня действительно для Езярища праздник. Всего вам наилучшего. Ну и помните, что это только начало. Все еще впереди. По добрай традыцыі першая заправка аўтамабіля ў падарунак аднаму з паважаных жыхароў Езярышчаў. Очень признателен и благодарен, что оказана мне такая честь первому заправить. Это, в общем-то, я для себя, да, даже для своих детей и внуку это войдет, как бы там ни было. Я все время заправляюсь в Белнефтехимии. Заправки Беларуснефть всегда были качественные. Это всегда отличало их от других заправок. Урачыста перарэзана чырвоная стужка. Прасторная гандлёвая зала, тут прадумана ўсё, каб пасля працяглай дарогі чалавек мог адпачыць, выпіць кубак гарачай кавы ці гарбаты, падсілкавацца смачнымі стравамі ўласнай вытворчасці. У асартыменце ўсё неабходнае, што можа спатрэбіцца ў шляху. Наличие такого комплекса с таким оказанием таких услуг, которые здесь будут предоставлены комплексом услуг, конечно, оно скажется на развитии. Все это в комплексе оно даст положительный какой-то эффект для развития региона. АЗС-13 працуе ў кругласутачным рэжыме. Разлічана на 375 заправак штодзень. Ёсць паркоўкі, стаянкі для аўтамабіляў і грузавога транспарту, пункт падмойкі шын, пыласос, падзарадка акумулятараў і нават трэнажорная пляцоўка. У хуткім часе плануецца увесці яшчэ адно АЗС у вобласці. Надеемся, конец октября, ну, крайний случай, начало ноября. Опять же, запуск реконструируемой на данный момент заправочной станции в Варшанском районе, пересечение трассы М8 и М1 в районе населенного пункта Высокая. В данный момент это заправочная станция номер 52. Рэканструкцыя АЗС у Езярышчы абышлася прадпрыемству амаль у 2,5 мільёна рублёў. Але гэта толькі першы этап будучага шматфункцыянальнага комплексу ў гарадскім пасёлку. Светлана Макаева, Дмитрий Котов, навіны Езярышча, Гарадоцкі район. Важным сродкам забеспячэння дынамічнага развіцця малых населеных пунктаў з'яўляецца актывізацыя інвестыцыйнай дзейнасці. Падчас адкрыцця АЗС у Езярышчы Гарадоцкага района старшыня Віцебскага аблвыканкама Миколай Шарснеў адзначыў, што будучае такіх пасёлкаў у многім залежыць ад развіцця малога і сярэдняга бізнесу. Улада падтрымае дзелавую актыўнасць, але пры гэтым важна зацікаўленасць, ініцыятыва людзей, якія непасрэдна пражываюць тут. Было бы очень здорово, если бы вы, среди вас, среди жителей Езярища, нашлись предприимчивые люди, которым мы бы помогли, которые бы пришли к нам со своими идеями.
ведь крайне заброшенная. Интересная территория. И газ есть. Почему не развиваться? Дорогие жители поселка Езерище, я бы хотел, чтобы с сегодняшнего дня у вас появилась уверенность, что все-таки Езерище – это не заброшенный поселок. Мы будем планировать его развивать. А для вас я это говорю потому, чтобы вы понимали, что будет место для ваших детей в детском садике, школа и так далее и тому подобное. Ведь инфраструктура, когда есть, это тоже залог развития той или другой территории. Вот это я вам обещаю, и мы обязательно будем уделять внимание развитию поселка Езерище. Сёння амаль палова насельніцтва Езярышча ў пенсіянеры. Значная частка моладзі з-за адсутнасці работы отправляется на заробки у соседние районы. Кругом вы видите у нас леса, то есть позволяет природные сами условия заниматься каким-то деревообработкой, туризмом каким-то заниматься. Поэтому все это есть, для этого есть все возможности для развития. Также развитие дальнейшего, как сказал Николай Николаевич, мы провели практически Езерище газ. Он уже дотянут здесь, есть. Поэтому это тоже платформа скажет на развитие какого-то других каких-то промышленных, может быть, производств, ну, малого и среднего бизнеса. Ну, все зависит от людей, что они пожелают, как они хотят развиваться. Развіццё прадпрымальніцкай дзейнасці, стварэнне новых працоўных месцаў дасць штуршок да павышэння дабрабыту месцічаў у аграгарадку Езярышча і іншых малых гарадах рэгіёну. Развіццё сацыяльнай сферы ў рэгіёнах, як і прамысловай, не застаецца без увагі. Паліклініка Расонскай цэнтральнай раённай бальніцы адчыніла дзверы пасля капітальнага рамонту. Праведзены цэлы комплекс работ ад столі да падлогі. Добраўпарадкавана прылеглая тэрыторыя і гаспадарчыя пабудовы. Нават адкрылася ўласная пральня. У адноўленай паліклініцы новае медыцынскае абсталяванне. Бальнічны гарадок у Расонах наведала Юлія Устінова. Утульны дворак сустракае наведвальнікаў бальнічнага гарадка ў Расонах. Акультураны стары сад, усталяваны альтанкі, высаджаны дрэвы і дэкаратыўныя хмызнякі, новы асфальт і сцежка здароўя. Будынак раённай паліклінікі, які не рамантаваўся з пачатку 60-х гадоў мінулага стагоддзя, зараз атрымаў другое нараджэнне. Замянілі дах, паставілі шклопакеты, умацавалі фундамент, атынкавалі і пафарбавалі сцены. Прыведзены ў парадак і гаспадарчыя пабудовы. Набылі абсталяванне і адкрылі ўласную пральню, што дазволіць эканоміць. Для патрэб столовой 2 теплицы с поликарбонату, как выращивать городнину. Чем отличаются маленькие города от больших? Потому что каждый из вас вложил здесь душу. Вы здесь работали. Вы занимались посадкой цветов. Вы занимались озеленением. Это все ваш труд. И, конечно, вы будете ценить это. На комплексную реконструкцию и обновление базы поликлиники было выдаткавана каля 500 000 рублей. Большая частка этих сродков из областного бюджета, остальное зароблено на районном субботнику. В поликлинике имеется все необходимое, это абсолютно новое, приобретенное, то, что обеспечивает объемы помощи, которые соответствуют первому уровню оказания амбулаторной поликлинической помощи. Кроме этого, сейчас ведется подготовка под новый рентген оборудование. Оно будет установлено к концу этого года. Опять же, будут производить соответствующие работы по реконструкции. Аппарат уже закуплен по централизованному закупу. Было закуплено новое оборудование, как в кабинеты непосредственно медицинское оборудование. Также была закуплена новая мебель, установлена рабочие программы, рабочее место врача. 5 рабочих мест врача установили, сделали сеть электронную, соединили всю сетью, то есть это можно записываться как по интернету сейчас, также электронная карта пациента будет вестись. То есть завершили такую информатизацию поликлиники. Працаваць якасна і эфектыўна ў камфортных умовах будзе персанал паліклінікі, уключаючы папаўненне. У гэтым годзе да калектыву долучыліся 6 маладых спецыялістаў рознага профілю. Новые места обеспечены компьютерами, новой техникой, мебель, все укомплектовано, все хорошо сделано. Нам очень нравится. Условия, конечно, способствуют тому, чтобы специалисты оставались на местах после 2 лет. Ну, еще
отработали только месяц, посмотрим, как здесь будет работаться, и потом, возможно, останемся. Конечно, нравится, тем более вот как-то с новыми специалистами открывают новую поликлинику. Конечно, это дает стимул для дальнейшего развития. Опыт в дальнейшем будет нарабатываться с новым оборудованием. Все это, конечно, хорошо. Абноўленая паліклініка будзе абслугоўваць 9,5 тысяч жыхароў Расоншчыны, каля сотні пацыентаў у змену. Пасля рэканструкцыі першаснае медыцынскае абслугоўванне стала больш комфортным і даступным. Свой уклад у агульную справу унеслі і самі жыхары района. Мы были на субботнике, здесь убирали, помогали вместе с врачами и с медперсоналом, все жители района. Мы очень долго этого ждали. Я сама доктор, начинала тут работать еще в старой поликлинике. И каждый год мы все думали, ну когда же нам ее отремонтируют. Ну вот дождались. Теперь очень рады. Хорошие кабинеты. Все новое оборудование. Адноўленая паліклініка пашырыла спектр паслуг. Пацыентам цяпер прапаноўваюць апітэрапію. Для гэтага пабудаваны спецыяльны домік з ложкамі на пчаліных вуллях. Апошнім штрыхом у стварэнні бальнічнага гарадка стане рамонт яшчэ аднаго гаспадарчага будынка. У бліжэйшых планах займацца пратэзаваннем зубоў металакерамікай. Так што хутка расоны пачнуць зарабляць на экспарце медыцынскіх паслуг. Юлія Устінова, Сергей Котаў. Навіны Расоны. Двойное новоселье адсвяткавалі жыхары гарадскога пасёлка Шуміліна. Тут уведзены ў эксплуатацыю новы дом, у якім атрымалі кватэры 40 маладых і шматдзетных сем'яў. Таксама пасля капітальнага рамонту і мадэрнізацыі расчыніў дзверы фізкультурна-аздараўленчы комплекс з басейнам. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Мисурагіна. Калі б яшчэ зусім нядаўна у жыхароў Шуміліншчыны спыталі, чаго вам не хапае для поўнага шчасця, адказ бы не прымусіў сябе доўга чакаць. Фізкультурна-аздараўленчага комплексу і басейна. А ўжо сёння гэта мара стала рэальнасцю. У цэнтры горада пасля рэканструкцыі пачаў работу новы спартыўны аб'ект. Будынак, узведзены амаль 60 гадоў таму, зараз выглядае сучасным і уладкаваным. Здесь прекрасный сегодня зал и для занятия фитнесом, аэробикой. Великолепный тренажерный зал, которому сегодня позавидует любой областной центр. Есть возможность позаниматься теннисом. Один из самых северных регионов нашей страны, Шумилино никогда не имело своего бассейна. А все-таки это, вы знаете, очень важно. Важно не только для того, чтобы сегодня и сами жители смогли получить возможность поплавать в бассейне, но и наши школьники и дети, которые вырастали, к сожалению, многие из них даже не умели плавать. Тренажерная зала и зала аэробики, настольный теннис, шахматы и шашки, бассейн для заняткаў плаваннем. Записаться ў новы шумілінскі фізкультурна-аздараўленчы цэнтр ужо выстроілася чарга. Бо раней, каб падтрымліваць фізічную форму, актыўна займацца спортам, мясцовым жыхарам прыходзілася ездзіць у абласны цэнтр. Цяпер падобная праблема закрыта раз і назаўсёды. Появился долгожданный бассейн, которого все ждали, и я думаю, что он не будет простаивать. Как взрослые могут там плавать, так и маленькие детки. И самое важное, что на досягнутом мясцовые улады спыняться не збираются. Параллельно идут работы по реконструкции и модернизации яшчэ некалькіх спартыўных арен. Не менш урачыстай і вельмі чаканай падзеяй для жыхароў Шуміліншчыны стаў увод у строй новага жылога дома. Ключы ад камфортных кватэр у шматпавярхоўцы атрымалі 40 маладых і шматдзетных сем'яў. Ім не терпится хутчэй абжыць новыя кватэры. Квартиру видела, вчера ходила, мне очень понравилась. Отделка просто супер, если честно. Если бы сегодня бы пошла, мне бы не было бы просто речи сказать. Я уже примерно посмотрела, что где буду ставить, какую мебель будем новую покупать. За апошнія 5 гадоў у Шуміліне пабудаваны 7 шматкватэрных дамоў. Рэканструяваны і мадэрнізаваны будынак школы мастацтва, аптэкі і мясцовай бальніцы. Наперадзе адкрыццё новых аб'ектаў, яшчэ аднаго шматкватэрнага дома, праваслаўнага храма, неўралагічнага аддзялення раённай бальніцы. Сергей Мисурагин, Александр Петровецкий. Навіны Шуміліна. Тысяч тонн зерня новага ўраджаю намалацілі хлебаробы Аршаншчыны. Падчас складанага для ўсіх аграрыяў жніва раён стаў 15-м у рэспубліцы і 1-м у вобласці, якому пакарыўся гэты значны рубеж. Каравай з новага ўраджаю старшыні Віцебскага аблвыканкама Мікалаю Шарснёву уручыў старшыня Аршанскага райвыканкама Мікалай Лісоўскі. Дарэчы, на больш за палове сельгаспрадпрыемстваў Віцебшчыны завяршылі ўборачную кампанію. Агульны каравай прыдзвіння важыць больш за 800 тысяч тонн.
Поўным ходам на палетках вобласці ідзе ўборка бульбы і гародніны. Бульбы ў сярэднім на круг збіраюць да 380 цэнтнераў, а ў Талачынскім раёне гэты паказчык яшчэ вышэй. Амаль пятая частка плошчаў, адведзеных пад гэтую культуру, ўжо ўбраная. Наш корэспандэнт Інна Кірыенкава упэўнілася, СПК «Альгоўская» патрэбы абласнога цэнтра ў бульбе і гароднінай прадукцыі забяспечыць. Горача зараз на палетках гаспадаркі Альгоўская. Тут актыўна працуюць студэнты і навучэнцы ліцэяў і каледжаў. 500 хлопцаў і дзяўчат працуюць у 2 змены. Сёлета ўраджай неблагі. У сярэднім на круг збіраюць до 500 цэнтнераў морквы. Вёдры і контейнеры запаўняюцца вельмі хутка. Вот эта морковка хорошая, ее мы принимаем. А мелкую или трещину гнилую мы выкидываем. Вот это вот идет в продажу. Для навучэнцаў першага курса Віцебскага тэхналагічнага каледжа такая праца ўпершыню. Тым не менш, ніякіх цяжкасцей яны не адчуваюць. Хутчэй наадварот, ёсць жаданне папрацаваць і зарабіць. Работа несложная. Первый раз такое приходилось. В таких больших пространствах. Дома, конечно, меньше было, но тут больше. Стимул есть заработать. Чем больше сделаем, чем больше заплатят. Чувствуется, что спина болит, руки болят. Но это как бы мелочи. Работать можно. Дети работают всего лишь 4 часа и очень хорошо зарабатывают, они довольны. Няма нараканняў на работу навучэнцаў і ў кіраўніцтва гаспадаркі. За дзень збіраюць да 100 тонн гародніны. Пры такіх тэмпах удастся сабраць увесь ураджай до конца месяца. Студенты полностью обеспечены техникой, и сегодня задача порядка 100 тонн овощной продукции увозить с поля на склад, там ее перерабатывать и закладывать ее на межсезонный период, так, чтобы мы могли до июня месяца поставлять фирменную торговлю в закрытые учреждения города Витебска. А вось для уборки бульбы дадатковыя людскія ресурсы не патрэбны, задзейнічаюць толькі тэхніку. Ураджайнасць гэтай культуры сёлета не радуе, пакуль збіраюць до 300 цэнтнераў з гектара. Наогул заўважаюць сёлетні год для вытворчасці сельгаспрадукцыі быў не вельмі спрыяльным. Сегодня мы убираем картофель ранних сроков посадки, и это, будем говорить, что сказалось на наш хороший урожай. Ну а дальше будем копать картофель, хотя сегодня в поле уже определяем биологическую урожайность. Я думаю, что урожайность немножко будет ниже по картофелю. Хотя по качеству картофель должен у нас быть хороший, и я думаю, что нашему хозяйству будет что продать. Зараз галоўнае сабраць вырашчаны ураджай, толькі б не падвяло надвор'е. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны Віцебскі раён. Сямейнае свята па-беларуску. Віцебская вобласць выбрала лепшую маладую сям'ю на вёсцы. На Шаркаўшчыне прайшоў абласны этап рэспубліканскага праекта «Уладар вёскі». Кулінарны паядынак, выстава дасягненняў сямейнай гаспадаркі, конкурс па запрэжцы коней і казьбе. З кожным годам колькасць жадаючых даказаць сваю перавагу ў каверзных конкурсах рэаліці-шоу расце. У тым, што нават нарыхтоўка дроў занятак творчы, упэўніліся нашы корэспандэнты. Конкурсы гумарыстычныя, барацьба не жартоўныя. У Віцебскай вобласці выбралі уладара сяла. Прыдумалі спаборніцтвы маладых сямей менавіта ў паўночным рэгіёне. І кожны год арганізатары асабліва падыходзяць да праграмы іспытаў. Практически все очень важно, значит. И вот эта выставка достижений семейного подворья, и визитка, значит, и тот, кто, значит, будет демонстрировать чудеса, значит, умение, значит, управляться, значит, и своей лошадью на подворье, значит, и цветочный воз, и, значит, и подровы, и умение пилить, рубить. Здесь практически, значит, все очень важно. Здесь мелочей нет. За ходом іспыту з тамерам у руках назіраюць суддзі. Абы як зацягнуў хамут, мінус 30 секунд штрафу. Але вяскоўцу ў такой справе знянацку застаць складана. Тренируются по несколько разов на день. Что для вас будет самым сложным? Визитная карточка. Петь, танцевать. Все остальное для нас это обыденное дело. Это то, что делаем каждый день. Да. У кожнай сям'і свой сакрэт перамогі. Галоўнае, лічыць Дзіяна і Іван Молакавы з Шаркаўшчынскага раёна, быць камандай. На конкурс прыехалі ўсім составам, нават двухгадовых близнят Ганулю і Настачку у балельчыкі запісалі. Мы всегда вместе, чтобы поддерживали. С детьми как-то проще, поддерживают и настроением, и позитивом. И всегда вот так они с нами, мы не расстаемся. Из-за этого мы такая скрепленная, и мы всегда побеждаем. У абласным этапе рэспубліканскага конкурсу змагаліся за тытул «Уладар сяла» 11 сямейных каманд. Спаборніцтвы працягваліся ни много ни мало 7 гадзін. У фінал выйшлі сям'я Сергея і Юлія Адамович з Бешанковіцкага раёна. Акрамя перамогі, уладары сяла забралі дадому і галоўны прыз.
Бычка. Мы очень счастливы, это очень здорово быть победителями, тем более на таком этапе конкурса этого. Мы очень счастливы, всем спасибо за поддержку, за то, что оценили нас. Проект «Уладар сяла» існуе ўжо 9 гадоў. Колькасць жадаючых прыняць удзел у папулярным рэаліці-шоу штогод павялічваецца. Упершыню ў гэтым сезоне ён стане тэлевізійным праектам. Тэлеверсію абласных этапаў і рэспубліканскі фінал пакажуць у эфіры канала «Беларусь-2». Виктор Праліш, Ольга Маслоўска, Александр Петровецкий и Леонид Табола. Новины, Шаркаўшчынскі район. Следчы камітэт Беларусі адзначае 5 гадоў з дня ўтварэння. 12 верасня 2011 года кіраўнік дзяржавы падпісаў указ аб стварэнні ведомства. Следчыя пракуратуры, міліцыі, дэпартамента фінансавых расследаванняў аб'ядналіся ў новую структуру для таго, каб павысіць якасць і аператыўнасць сваёй работы. І сёння відавочна, такія змяненні аказаліся прадуктыўнымі. Пра будні і свята следчых наш наступны матэрыял. Следчы па асабліва важных справах Мікіта Маняхін у Віцебскім гарадскім аддзеле з дня яго стварэння спецыялізуецца на расследаванні крымінальных спраў, звязаных з незаконным абаротам наркотыкаў. Летась ён у складзе групы расследаваў гучную справу абракадабры. Інтэрнэт-магазін па продажы псіхатропаў працаваў каля 5 месяцаў. На лаве падсудных апынуліся 4 яго ўтваральнікаў. Сярод іх 2 непаўнагадовыя – хлопец і дзяўчына. Маладому следчаму дасталася самая аб'ёмная і самая інфарматыўная частка расследавання – аналіз інфармацыі з камп'ютараў, десятки тысяч паведамленняў у скайпе и социальных сетках. С учетом того, что преступление особо тяжкое и лицам грозило от 8 до 15 лет лишения свободы, никто из них сотрудничать с следствием не хотел. Все доказательства строились на анализе той информации, которая получена, чтобы найти в этих сообщениях непосредственно те моменты, которые уличали бы именно наших обвиняемых. За ўдзел у расследаванні асабліва важнай справы Мікіта Маняхін атрымаў адразу некалькі ганаровых грамат ад кіраўніцтва ўправлення следчага камітэта, ўправлення унутраных спраў, гарадскога савета дэпутатаў. Разам з ім узнагароды і падзякі да першага юбілею ведомства атрымалі яшчэ некалькі дзесяткаў следчых. На 10 хопіць вопыту расследаванняў у ветэрана службы Олега Алхіміна. Гаворыць, самае складанае ў прафесіі – заставацца аб'ектыўным. Мы то поколение, которое воспитано было на фильмах, как дело ведут знатоки, наверное, я следователь, профессия следователь и так далее. И заражены были тем романтизмом, который присущий этой профессии. Хотя эта профессия достаточно сложная, и в силу того, что со своей деятельности мы соприкасаемся с теми горечами, страданиями, которые расследуются по уголовным делам. Аператыўнасць і якасць расследавання крымінальных спраў следчыя бралі за аснову ва ўсе часы. За апошнія 5 гадоў, калі існуе ведомства, у гэтым дасягнулі неблагіх вынікаў. Павялічылася колькасць раскрытых злачынстваў, узраслі выплаты матэрыяльнага ўрону пацярпелым. На сегодняшний день более 40%, а именно 43% уголовных дел расследуется срок до месяца. Наиболее сложные дела, а таких это не более 12-13%, у нас расследуется лишь срок свыше 2 месяцев. Принцип справедливости и принцип оперативности в уголовном процессе реализуется. На тэрыторыі вобласці ў саставе следчага камітэта працуюць некалькі сотень чалавек. Сваё прафесійнае свята многія з іх сустракаюць на працоўных месцах. Ольга Шмаргун, Ян Пчэльнікаў, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Адзіны ў Беларусі музей гісторыі прыватнага калекцыяніравання адкрылі ў Віцебску. Ён быў створаны яшчэ ў пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя. Аднак апошнім часам застаўся без месца пастаяннай прапіскі. У новым музеі не толькі гісторыя прыватнага калекцыяніравання, а і зборы сучасных энтузіястаў. Наша здымачная група на ўласныя вочы ўбачыла экспанаты, якім некалькі соцень гадоў. Будынак першай гарадской электрастанцыі, помнік архітэктуры 19 стагоддзя, з мастацтвам звязаны даўно. На працягу 20 гадоў тут размяшчаўся музей літаратурны, і вось пасля грунтоўнага рамонту новае жыццё. Это интерес большой будет и для жителей как нашего города Витебска, так, конечно, и для многочисленных гостей. Потому что музей находится в самом центре, находится рядом с нашим амфитеатром, поэтому более чем уверен, что он будет постоянно всегда заполнен посетителями. Краязнаўчы музей у Віцебску калісьці пачынаўся з прыватнага збору аднаго з буйнейшых беларускіх калекцыянераў Івана Галькевіча. І як даніна павагі апантаным збіральнікам прадметаў даўніны, у цэнтры горада адкрылі музей, дзе размясціліся экспанаты з розных прыватных калекцый – Федаровіча, Брадоўскага, Калкова. Гэта самыя вядомыя калекцыянеры мяжы 19-20 стагоддзяў.
Около 2000 предметов из фондов Витебского областного краеведческого музея. Это самые разнообразные предметы, вы могли уже в этом убедиться. Это и документы, это и курительные трубки, большое количество оружия, замечательный фарфор и, конечно же, очень много предметов миниатюрной пластики. Это монеты и медали. Невядома, як трапіў у Віцебск кітайскі бронзавы амулет 18 стагоддзя. Эксперты установілі, гэтая экзатычная рэч калісьці служыла пропускам у палац імператараў Паднябеснай. У Віцебскім музеі яна выстаўлялася ўсяго аднойчы у 1871 годзе, перажыла вайну і эвакуацыю і цяпер у самым цэнтры экспазіцыі. У фондах абласнога краязнаўчага такіх унікальных прадметаў дзясяткі. У фондах нашага музея захоўваецца больш за 200 000 адзінак захоўвання музейных прадметаў. На жаль, экспануецца, ну і гэта як бы такая ўжо музейная практыка ва ўсіх музеях не больш за 20%. І вось адкрыццё гэтага філіяла дазволіць паказаць менавіта тыя калекцыі, якія захоўваюцца ў фондах, тыя прадметы, якія ўваходзілі ў гэтыя калекцыі. У зборах бадай самага вядомага сёння віцебскага калекцыянера Аркадзя Падліпскага тысячы паштовак і значкоў, звязаных з горадам над Дзвіной. Ён прызнаецца, што будзе рады паказаць іх у сценах новага музею. Тут якраз рыхтуюць спецыяльную залу, дзе змогуць выстаўляцца сучасныя прыватныя калекцыі. Очень хорошо оставили часть экспозиции для современных новых выставок. Это все история. Надо показывать нынешние коллекции. В Витебске сейчас есть коллекции, которые удостоились медалей на международных выставках. И, конечно, их надо видеть. Тут у кожнага экспаната свая гісторыя, свая энергетыка, сваё пражытае жыццё, пра якое змогуць пафантазіраваць наведвальнікі музея. Тым часам магчымасці паказаць уласныя зборы ў Віцебску цяпер чакаюць дзесяткі калекцыянераў з усёй Беларусі. Вольга Шмаргун, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебск. У Віцебскім абласным краязнаўчым музеі адкрылася памятная выстава славутага беларускага графіка Леаніда Марчанкі. У экспазіцыі прадстаўлены 25 акварэльных работ з уласнай калекцыі сям'і творцы. Леанід Марчанка працаваў у розных жанрах выяўленчага мастацтва. Аднак найбольш поўна і яскрава праявіў сябе ў афорце і малюнках алоўкам. Выдзяляюць яго і акварэльныя пейзажы, якія мастак звычайна пісаў на пленэрах у восеньскую пару. У іх асабліва праявіўся талент Марчанкі адкрываць прыгажосць у звычайным и бачыць гармонию свету у простым мотиве. Не случайно мы вывесили в Витебске его акварели, потому что, мне кажется, они на сегодняшний день достаточно современные. Они, мне кажется, не совсем уже и реалистичные, а тоже достаточно абстрактные. То есть он умел видеть природу своим каким-то особенным взглядом. Он очень любил выезжать на этюды именно осенью. Поэтому здесь вот представлено очень много осенних пейзажей. Это его любимая пора. Он очень любил этот край. У него несколько серий. Он, кроме того, что мы здесь его видим как мастера акварели, он мастер афорта. И у него несколько серий афортов, посвященных Витебщине. Это и край мой озерный, деревня Маньковичи, и то, что рядом с вами, здесь Нарочанский край, как бы вот единый пейзаж, единая белорусская красота. Выстава акварэлі у Леаніда Марчанкі прымеркаваная да 75-годдзя з дня нараджэння мастака і будзе працаваць у ратушы да сярэдзіны кастрычніка. Новополоцк накрыла рок-хваля. На галоўнай плошчы горада прайшоў грандыёзны музычны марафон. 7 гадзін жывога гуку, 16 калектываў з розных гарадоў Беларусі. Хэдлайнер вечара група «Юзары». Дэвіз рок-марафона «Новополоцк – горад без наркотыкаў». Музыкі дарылі гледачам яркія эмоцыі і пазітыўны настрой. А яшчэ са сцэны нагадвалі аб пагрозе здароўю, якую нясуць наркотыкі. Заклікалі да здаровага ладу жыцця. Мы за здоровый образ жизни, мы не понимаем вот этих людей, которые курят, пьют, все такое. Употребляют нездоровый образ жизни. Музыка – это, наверное, единственный хороший наркотик, который действительно делает пользу людям, дает и заряжает делать людям действительно хорошие дела, и побуждает помогать друг другу и быть ближе. Рок-марафон у Новополоцку стаў традыцыйным. Акцыя прайшла ў 6-й раз. Дзень року ў пачатку восені – гэта падарунак новапалачанам да пачатку новага навучальнага года ад гарадской грамадскай арганізацыі Рэспубліканскага грамадскага аб'яднання «Белая Русь».
У самом молодым городе краіны вучацца 15 тысяч студентаў. І да галоўнай тэмы дня сённяшняга выбары дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Беларусі 6-го склікання. Якраз у гэтыя хвіліны завяршаецца галасаванне. Выбарчыя участкі закрываюцца. Затым будуць ускрытыя скрыні з бюлетэнямі і пачнецца падлік галасоў. За гэтым працэсам абавязкова будуць назіраць нашы карэспандэнты. Падрабязнасці ў наступным выпуску інфармацыйнай праграмы «7 дзён». Яна выйдзе ў эфір у 0 гадзін 30 хвілін. Убачымся!